Добрый дзень, шановныя слухачы, вітаем вас зноў і хочам паразмаўляць пра ключавое слово кліматычнай палітыкі ес мітыгацыю. Калі проста, то мітыгацыя гэта ўсё то, што зніжае прычыну змены клімату і змякчае наступствы гэтых зменаў. Перш за ўсё гэта скарачэнне выкідаў і парніковых газаў і ўзмацненне іх паглынання натуральнымі экасістэмамі, лясамі, глебамі, балотамі. А чаму важна пра гэта гаварыць цяпер? Таму што паводле даследаванняў міжнароднай групы экспертаў па зменам клімату, калі мы хочам утрымаць рост пацяплення, рост тэмпературы на нашай планеце ў межах 1,5 градусаў, то есть гэта тая норма, якая можа гаварыць яшчэ пра захаванне нейкай устойлівасці жыцця людзей, то выкіды трэба скарачаць вельмі хутка і сістэмна. І тут без права нічога не працуе, таму што добраахвотных абяцанняў недастаткова. А ці мітыгацыя звязана таксама з так званым энергетычным пераходам? Так, і дэкарбанізацыя гэта аснова вось гэтага перахода. То есть чым менш мы выкарыстоўваем і спальваем выкапнёвага паліва, больш выкарыстоўваем аднаўляльных крыніц энергіі, то большая эфектыўнасць. І гэта замацоўваецца праз прававыя нормы мітыгацыі. А калі казаць пра прававыя нормы, якія падыходы да мітыгацыі, я так разумею, да кампенсацыі выкарыстоўваюць асобныя дзяржавы? Ёсць дзве базавыя мадэлі. Першая мадэль, яна адміністрацыйная. Дзяржава устаноўлівае нормы, забароны, тэхнічныя стандарты і, напрыклад, забарона пэўных відаў паліва. Напрыклад, таго ж самага вугалю, торфу, або абавязковыя экалагічныя патрабаванні да тых ці іншых тэхналогій, якія выкарыстоўваюцца ў прамысловасці. А другая? А другая эканамічная. Тут ідэя простая. Зрабіць выкіды дарагімі. Гэта робіцца праз вугляродныя падаткі, праз сістэмы гандлю квотамі. І такія механізмы выкарыстоўваюцца не толькі ў Еўрапейскім Саюзе, а, напрыклад, у тым жа самым Кітаі, у Канадзе, у Злучаных Штатах Амерыкі. А чаму гэта важна для такіх краін, як Беларусь? Таму што рана ці позна Беларусь таксама павінна выбраць жорсткія забароны або эканамічныя стымулы, каб прадукцыя беларускіх прадпрыемстваў была канкурэнцыйна здольнай і ў Еўрапейскім Саюзе, і іншых міжнародных рынках. Без гэтага дэкарбанізацыя проста застаецца на ўзроўні лозунгаў, тэксту, нейкіх праграмах, стратэгіях і так далей. Перад тым, як уводзіць падаткі, квоты, патрэбныя нейкія дакументы, планы? Так, гэта звычайна дакументы дзяржаўнага планавання, гэта стратэгіі нізкавугляроднага развіцця, гэта кліматычныя планы асобных сфер, эканомікі, пэўных галін прамысловасці, сельскай ці лясной гаспадаркі. І, канешне, гэта распрацаваны доўгатэрміновы сцэнарый для той ці іншай тэрыторыі. І іх з'яўленне, яно напрамую звязана з прынятым парыжскім пагадненнем аб клімаце. І менавіта тут узнікае мэта net zero. Так, і многія краіны замацавалі гэтую мэту, то есть вуглеродную нейтральнасць да 2050, максімум да 2060 года. Гэта значыць, выкіды мінімізуюцца, а астатнія кампенсуюцца паглынаннем вось гэтымі натуральнымі або адноўленымі экасістэмамі. А што тады, калі мы ўжо згадвалі Беларусь, што робіцца ў Беларусі? У Беларусі ёсць асобныя дакументы і элементы кліматычнай палітыкі, але пакуль няма вось гэтай комплекснай стратэгіі net zero і няма юрыдычных абавязковых мэт дасягнуць вось гэтай вуглероднай нейтральнасці. А працэсы мітыгацыі, яны развіваюцца фрагментарна, або на ўзроўні асобных гарадоў, або на ўзроўні нават асобных прадпрыемстваў. То есть у параўнанні з Еўрапейскім Саюзам ці нават тым жа самым Кітаем, які ўсё актыўней і актыўней праводзіць сваю кліматычную палітыку, Беларусь знаходзіцца на пачатковым этапе. І ў выніку працэсы мітыгацыі яны развіваюцца фрагментарна і без агульнай логікі і без выніка на нацыянальным узроўні. Можа, это не так і кепска. Это ўсё ж яшчэ пакуль новая справа. І можа, беларусы проста вырашылі пачакаць, і потым, калі ўжо будзе больш зразумела. Праблема ў тым, што чаканне гэта рашэнне, якое мае наступствы. Калі ўнутры краіны няма выразных правілаў, яны прыходзяць звонку. Для Беларусі гэта азначае рост знешніх патрабаванняў да тавараў, якія экспартуюцца ў Еўрапейскі Саюз ці ў іншыя краіны, складанасці з доступам да рынку, і страту канкурэнцыяздольнасці. Так вы лічыце, што гэтая адсутнасць стратэгіі робіць Беларусь
вось больш уразлівай. Так, і без мэты net-zero дзяржава, яна дзейнічае рэактыўна. То есть яна не плануе, а пастаянна даганяе іншыя краіны, іншыя сферы. І рашэнні тады будуць прымацца спешна, калі ціск ужо вось гэтай канкурэнцыйнасці будзе вельмі высокі, і гэта заўсёды даражэй, чым паступовы загадзя прадуманы пераход. Ну, а калі паглядзець на грошы інвестыцый, як гэта можа адбівацца? Гэта будзе адбывацца на грошах і на інвестыцыях вельмі проста, таму што інвестары і банкі, яны глядзяць, ці ёсць у краіне кліматычная стратэгія і зразумелыя доўгатэрміновыя правілы. Калі іх няма, то Беларусь будзе выглядаць проста як зона падвышаных рызык, і ў выніку доступ беларускіх прадпрыемстваў да гэтых зялёных фінансаў ён будзе абмежаваны, а кошт капіталу ён все-таки расце. Ну, але Беларусі, напрыклад, кажуць так, то эканоміка гэта галоўнае, а вось клімат гэта ж рэч другасная, якая можа прачакаць. Но тут гэта не працуе, наадварот нават працуе, таму што без прававога планавання вось гэтай дэкарбанізацыі эканомікі усе сферы будуць трапляць у пас. Змены ўсё роўна прыйдуць, але раптоўна без нейкіх механізмаў кампенсацыі. І гэта рызыка як для работнікаў, так і для гарадоў, для рэгіёнаў і цэлых сектараў. То бок праблема не ў самой мэце вось гэтага вуглероднай нейтральнасці, а адсутнасці стратэгіі і падрыхтаваных дакументаў. Так, і мэта вось гэтага net-zero гэта не проста пра нейкія там абстрактныя лічбы пра клімат у 2050 годзе. Гэта пра то, ці будзе вось гэты пераход, гэтая трансфармацыя кіраваным, паступовым і самае галоўнае справядлівым для людзей. Ці ж краіна проста сутыкнецца жорсткімі зменамі без падрыхтоўкі? Владзімир, калі перайсці зноў, ці вярнуцца зноў да вось гэтага кампенсацыі ці мітыгацыі, то якімі інструментамі карыстаюцца краіны, каб цяпер гэта рабіць? Перш за ўсё, можна вылучыць нават 3 групы гэтых механізмаў мітыгацыі. Першая – гэта эканамічная. Сюды адносіцца вось гэты вуглеродны падатак і сістэма гандлю квотамі. Калі прадпрыемства укараняе новыя нізкавуглеродныя або безвуглеродныя тэхналогіі, значыць, яно будзе менш плаціць гэтых падаткаў. І такія вось вуглеродныя падаткі, яны даюць сігнал рынку. Выкіды – гэта ваш выдатак, які зніжае ваш прыбытак. А другі механізм? Другі механізм – гэта рэгуляторныя. Да іх адносяцца тэхнічныя рэгламенты, стандарты энергаэфектыўнасці, абмежаванні для тэхналогій, якія выкарыстоўваюцца, напрыклад, на транспарце і прамысловасці. Напрыклад, абмежаванні по выкарыстанню рухавікоў унутранага згарання і рэкамендацыі выкарыстання электрычных рухавікоў або нават вадародных. Ну, а ці ёсць тут нейкія стымулы? Конечно. Па-першае, гэта падатковыя льготы для аднаўляльных крыніц энергіі. Гэта субсідыі на трансфармацыю, напрыклад, на перавод на электратранспарт или на транспарт без рухавікоў унутранага спальвання. І падтрымка энергаэфектыўнасці як у прамысловым, так і, напрыклад, у жылым сектары. І гэтыя меры, яны вельмі важныя на пачатковым этапе трансфармацыі. Ну, то тады, калі мы ўжо так часта згадвалі Беларусь, то вось ці ёсць канкрэтныя механізмы ў Беларусі ўжо? Хай і сабе і фрагментарныя, так як вы казалі. Ёсць, але ў Беларусі на цяперашні час яны там пераважаюць адміністрацыйныя меры і такія дзяржаўныя праграмы энергаэфектыўнасці. А вось эканамічныя інструменты і стымулюючыя інструменты, яны пакуль што развіты слаба. А ёсць яшчэ такі момант, што каб гэта сістэма працавала, напэўна, патрэбны маніторынг, кантроль, некая справаздачнасць. Як гэта выглядае? Так, у сістэме еўрапейскага права і кліматычнага права, дарэчы, якое вельмі добра выкладзена ў адзінай прасторах постсавецкіх і Еўрапейскім Саюзе кнігі Алены Лаеўскай пра асновы кліматычнага права, якраз гэта і расказваецца, таму што вось гэтыя ўсе механізмы маніторынгу і справаздачнасці, яны патрэбны для таго, каб разумець, хто колькі выкідвае і ці працуюць тыя ці іншыя механізмы, дзе ёсць праблема. І краіны, якія ўводзяць гэтыя нормы кліматычнага права, яны ўводзяць, па сутнасці, сістэму маніторынга, справаздачнасці і верыфікацыі. А бізнес?
як тут удзельнічае? Так, кампаніі ўсё часцей павінны раскрываць, па-першае, кліматычныя рызыкі. Яны лічаць вугляродны след сваёй прадукцыі і распрацоўваюць планы дэкарбанізацыі. І гэта спрыяе таму, што шмат які бізнес-структуры яны становяцца менавіта вось у гэты час трансфармацыі вельмі устойлівымі і паказваюць прыклад для іншых. У Беларусі гэта пакуль што добраахвотная практыка, але ціск знешніх рынкаў расце. І я магу нават так дадаць, што, напрыклад, многія прадпрыемствы Беларусі зараз працуюць на расійскі рынак і рынак еўраазіяцкай эканамічнай супольнасці. Так вось, у Расіі вось гэтыя нормы кліматычныя таксама пачынаюць укараняцца, таму што яна глядзіць на міжнародны рынак таксама. Так што Беларусь вымушана будзе разбірацца з гэтымі сістэмамі. Ёсць яшчэ такі панятак, як вугляродныя крэдыты. Што гэта такое? Існуе добраахвотны вугляродны рынак, то есть кампаніі могуць кампенсаваць выкіды праз інвестыцыі ў экалагічныя праекты. Напрыклад, у праекты па аднаўленню лясных масіваў, або па аднаўленню балот, або ў нейкія экалагічныя адукацыйныя ініцыятывы. Вы бачылі такія прыклады на практыцы рэалізацыі? Канешне, так. І тут, таму што гэтая ўся дзейнасць, яна здзяйсняецца праз празрыстасць і якасць правіл. Па крайняй меры, я бачыў гэта ў Польшчы, калі нафтагазавы канцэрн «Арлен», ён значную частку свайго прыбытка якраз укараняе такія вось ініцыятывы. Але гэта што, аднаўленне лясоў, ці гэта такі шырокі? Там вельмі шырокі пласт. Ад фінансавання ініцыятыў па абеспячэнню біоразнастайнасці да ініцыятыў па аднаўленню малых рэк, балотных масіваў. І, канешне, самае галоўнае – гэта пашырэнне плошчы зялёных насаджэнняў, як натуральных у выглядзе лясных масіваў, так і зялёных насаджэнняў у гарадах. Ці гэта іх такая, не ведаю, уласная дабрыня, ці гэта папросту яны вымушаны рэагаваць на змены еўрапейскія? Гэта палітыка карпорацыі, якая абапіраецца на стандарты ESG, якія зараз прыняты ў Еўропе, Environmental Social Governance, якія патрабуюць, каб частка прыбытку карпорацыі, фірмы, яна шла менавіта на такія кампенсацыйныя праекты. Але як вы лічыце, скажам, ці добраахвотна бізнес гэта рабіў бы, ці ўсё ж такі патрэбная вось гэты прымус такі рэгуляцыйны? Без канкрэтызацыі прадпрыемства я магу так сказаць, што нават беларускі бізнес удзельнічае ў такіх праграмах без абавязкаў гэта рабіць. Але ў Еўропе зараз і паступова ідзе пераход на гэтыя стандарты ESG, калі фірмы, каб атрымаць падатковыя льготы і льготныя банкаўскія крэдыты, яны вымушаны будуць гэта рабіць. Так што тут ёсць і частка добраахвотнасці, і частка юрыдычнага прымусу. Што ж, калі падсумоўваць, то мітыгацыя, пра якую мы сёння размаўлялі, такое складанае і незразумелае слова, гэта насамрэч кампенсацыя таго вуглевадароднага следу, тых забруджванняў, якія прамысловасць, якія чалавек нанёс для прыроды. Яна не працуе без ясных мэт, эканамічных інструментаў і прававых абавязкаў. І таксама трэба зазначыць, што піянерам тут на дадзены момант з'яўляецца Еўрапейскі Саюз, але нават такія краіны, як Беларусь, дзе, як зазначыў сёння наш суразмоўца, няма дзяржаўнай такой стратэгіі прадуманай, а ёсць асобныя крокі, асобныя дакументы, таксама ідзе ў гэтым накірунку ў Беларусь, таму што гэта ўсё ж такі глобальная тэндэнцыя, дзе дэкарбанізацыя робіцца непазбежнай. Дзякуй вялікі, заставайцеся з намі.